Евангелле паводле Мацвея. Езус прапанаваў людзям іншую прыпавесць, кажучы: «Валадарства нябеснае, падобнае да чалавека, які пасеяў добрае насенне на полі сваім. Калі ж людзі спалі, прыйшоў вораг яго і пасеяў між пшаніцаю каласоўнік і пайшоў. Калі ж збажына ўзышла і дала плён, тады паказаўся каласоўнік. Прыйшоўшы, слугі гаспадара дому сказалі яму: «Пане, ці ж недобрае насенне пасеяў ты на сваім полі? Адкуль жа на ім каласоўнік?» А ён сказаў ім: «Варожы чалавек зрабіў гэта». Тады слугі сказалі яму: «Хочаш, мы пойдзем выпалаць яго?» Але ён сказаў: «Не, каб, выбіраючы каласоўнік, вы не павырывалі разам з ім і пшаніцы. Пакіньце расці разам тое і другое, аж да жніва. А ў час жніва я скажу жняцам: збярыце спачатку каласоўнік і звяжыце яго ў пучкі, каб спаліць, а пшаніцу збярыце ў засекі мае». Пасля ён прапанаваў ім іншую прыпавесць, кажучы: «Валадарства нябеснае падобнае да гарчычнага зерня, якое ўзяў чалавек і пасеяў на полі сваім. Хоць яно меншае за ўсялякае насенне, калі вырасце, бывае вышэйшым за іншыя расліны і становіцца дрэвам, так што прылятаюць птушкі нябесныя і гняздзяцца ў галінах яго». Іншую прыпавесць прапанаваў ім: «Валадарства нябеснае падобнае да закваскі, якую жанчына ўзяла і паклала ў 3 меры мукі, аж усё ўкісла». Усё гэтае Езус гаварыў народу прыпавесцямі і без прыпавесці не казаў ім, каб збылося сказанае прарокам: «Адкрыю ў прыпавесцях вусны мае, раскажу утоенае ад стварэння свету». Тады, адпусціўшы народ, увайшоў у дом. Падышлі да яго вучні яго і сказалі: «Растлумач нам прыпавесць пра каласоўнік на полі». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сейбіт добрага насення – гэта сын чалавечы. Поле – гэта свет. Добрае насенне – гэта сыны валадарства, а каласоўнік – сыны злога духа. Вораг, які пасеяў іх – гэта д'ябал. Жніво – сканчэнне свету, а жняцы – гэта анёлы. Таму, як збіраюць каласоўнік і паляць агнём, так будзе пры сканчэнні гэтага свету. Пашле сын чалавечы анёлаў сваіх, і збяруць яны з валадарства яго ўсё, што спакушае, і ўсіх, хто чыніць беззаконне, і укінуць іх у вогненную печ. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Тады праведнікі заззяюць, як сонца ў валадарстве іх айца. Хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае».